Прывітанне, мае дарагія сябры! Наступная казка Алены Масла называецца «Будильник». Быў у гаспадара будильник. Як тысячы іншых, меў цыферблат, вусы стрэлкі, металічны корпус і ножкі, на якіх гэты корпус трымаўся. На галаве будильник насіў шапку-кнопачку, на спіне ключы для заводу механізма. Асаблівых прыкмет, акрамя драпіны на баку, у яго не было. Стаяў ён на самым відным месцы, у хаце, і лічыў сябе вельмі важнай асобай. Бо па ім удакладнялі час. Праўда, званок будильніка быў амаль што непатрэбны. Гаспадар прачынаўся сам. І таму будильнік не заводзілі. Каб не развучыцца званіць, ён калі-нікалі самавольна спрабаваў голас. Дзынкне і пасміхаецца, калі гаспадар ад неспадзеўкі ўсхопіцца. І аднойчы такі дапёк яму. Разбудзіў сярод ночы сваім званком. Да раніцы з боку на бок варочаўся гаспадар, а падняўшыся, палажыў будильнік у торбу і першым аўтобусам павёз у горад да майстра. Там будильнік разабралі, але псоты не знайшлі. «Паслужыць яшчэ», сказалі і аддалі назад. Доўга будильнік таіў крыўду на гаспадара. «Гэта ж трэба ні за што ўсе костачкі пералічыць», бурчэў ён. «Ужо і голаса не падай». Але мінуў час. Будильнік адпусціўся. Як ні круці, мусіш жыць з гаспадаром пад адным дахам. Ён больш не званіў без патрэбы, загультаіўся, палюбіў задрамаць і прыпыніцца на колькі хвілінак. Так паціху ішоў час. Але аднойчы гаспадарскі кот, рудая шэльма Васька, дурэючы, скінуў будильнік і пабіў яго. Зноў небарака трапіў у рамонт. На гэты раз муштравалі яго даўжэй і вярнулі гаспадару з новым шклом і стрэлкамі. Да шкла будильнік прывык хутка. Муляла яно толькі першыя дні, а пасля нічога, прыжылося. Куды цяжэй было прызвычаіцца да стрэлак. З тымі старымі было проста. Яны ва ўсім падпарадкоўваліся будильніку і хадзілі, як яму ўздумаецца. Стаў будильнік на службе драмаць, і яны драмалі, не разважаючы, добра гэта ці дрэнна. Такія вось адданыя былі і выхаваныя належным чынам. Але верныя стрэлкі зламаліся, а гэтыя маладыя трапіліся наравістыя і перадышкі будильніку дараваць не збіраліся. «Шаноўныя пані, ідзіце крыху цішэй, не спяшайцеся», прасіў іх гультаяваты і стомлены бесперарыўным цік-так будильнік. «Хіба ж мы спяшаемся, дзядзька будильнік? Мы толькі хацелі б паспець за часам», адказвалі стрэлкі, «а вы вымушаеце нас пазніцца. Хіба можна быць такім нядбайным на вашай пасадзе?» «Вось дык прыдумалі, я пазнюся», злаваў будильнік. «Вы ўсяго толькі маладзенькія стрэлачкі, а асмеліліся мне пярэчыць. Не забывайцеся, што вы частка майго механізма. І гэта мая работа – слухаць час. А ваша – слухацца мяне. І калі я прыпыняюся, значыць, вы наперад вырваліся і мне даводзіцца стрымліваць вас, няўдзячныя выскачкі», пачынаў хітрыць ён. Але адукаваныя стрэлкі мелі ўласнае адчуванне часу, і збіць іх з панталыку было справай нялёгкай. «Ды не можа быць, дзядзька будильнік! Прыслухайцеся да пеўняў, яны ўжо дакладна не памыляюцца», не здаваліся яны. Спрэчкі з механізмам справа рызыкоўная. Гневаўся, сварыўся будильнік, патрабуючы ў стрэлак падпарадкавання яго новага рэжыму, і ўрэшце наважыўся загубіць непаслухмянак. Аднойчы ён сабраў усе свае сілы, напружыўся і рэзка спыніў хаду. Для стрэлак гэта было нечаканасцю. Яны адступіліся і зламаліся. Будильнік з палёгкай уздыхнуў. Вось калі зажывецца спакойна. Ён нават новага рамонту не пабаяўся.
Так яму абрыдлі непакорныя стрэлкі. Але на гэты раз, убачыўшы, што будзільнік сапсаваўся зноў, гаспадар не стаў яго рамантаваць, здаў майстру на дэталі, а сабе купіў новы. Вось такая павучальная казка. Да сустрэчы, сябры. Поспехаў вам!